Выслухаце падкасты свабоды. Якое пасланне новых медыяў? Ці замыкаюць нас сацыяльныя сеткі ў бурбалцы людзей, якіх мы хочам чуць? Няма бога акрамя кліку, ці гэта крэда сучаснай журналістыкі. Гэтыя тэмы абмяркоўваюць журналісты Юры Дрэтахруст, Арцём Мартыновович, Віялетлета Саўчыц і Ганна Соуч. Я прапаную пагаварыць пра новыя меды і про новых людзей і пра старых людзей таксама,ці прынамсі, пра спелых. Тое, што мы живвем зараз у свеце абсалют не падобных на мінулыя гады, 10годдзі, нават стагоддзі медыя, ну это ні для каго не сакрэт. Як бы жыццё падказвае, навука падказвае, что яны мяняюць змест знакамітыя гуру тэорыі камунікацыі яшчэ ў сярэдзіне мінулага стагоддзя Маршал маклюэн некалі напісаў знакамітае модто з медіум і замесч то есть сродак камунікацыі гэта і ёсць пасланне а сродок формумуе контент, сродак фармуе то як и про што мы говорим. Вот якое пасланне нясуць сучасныя меды, маецца на увазе социальной сетки, интернет, нават звычка читать на смартфоне, а не у газете, скажем там. Ну вот на думку некаторых все кепска. Что як бы вот тэндденция это максимальное срашение, примитивизация, думку заменя просто картинка, э uh, сенс заменяе кідки заголовок чтобы там была грубокажу голая баба лукашенко кроў войнана забойства Вот это як якби... бы і люди читают нават заголовок яны текст читать не будут может быть uh, як той каза будь прасцей і да цябе поцягнуться лю вот я так сказать выклаў вам пэўную так сказать позіцію Ну а вы можа скажитее что это такі старрэчы енк что маўляў и старыя заўсёды гавораць да вот в наши часы было а зараз что ж такое вот а куды ж коціцца свет илилета куды коціцца свет можа правильноільна накірунку і коціцца я не думаю что гэта добра цікепска это просто факт бо ттехнологлогі с сюда э, змяняюць нашу і свядомасць э, і ўплываюць нае але гэта ну, не заўжды абсалют у лепшы бок, я думаю. Ча чалавекек садсеак гэта чалавек з увагай рыбкі доры і з дэфіцытам увагі. Таму што у свеце спасылак, клікаў, вельмі і, і моры інфармацыі вельмі цяжка і... э, вельмі лёгка паттануюць проста. Ідзе героіння наста рыбка. У гэтай гісторыі. Можна я не пажуся злета і з гуру. Юры выпрацытавалі таксама человек сви се так то та? сетки это способ достаўки да ін информациицыі до тача восьось была трагедыя ў столсх туды поехалиеха корэспондденты свабоды займаліся журналісты карабі матэрыял и сетки дазвалялі ім хутчэй данесці гэтую информациюю а нават часам і знайсці ін информациюцыю увеце сетак кожны сам фармуе сваю старонку свой свет а і у свеце сетак я і у свеце традыцыйных мэдыях хтосьці вот ахвяра пропаганды слуха что гаворы там лукашенко типа ці расійскія арпаганды з тахтусьці крытычна ставяцца там гэта выключна спосаб дастаўкі фармат яго можа быць рознай але розны спажывец гэтага можа сам зрабіць но ну, больш зручны для яго фармат. Артём ваше меркаванне,ё mm. ж таки як бы э, сродак фармуе контент ці не? Ну вот свой час прыйшло, скажем, я не ведаю радыё прыйшло тэлебачанне. Хіба яны былі э, э, у сэнсе контенту яны не змянілі контент у параўнанні з друкаванай кнігай. Так, не змянілі і мне падаецца, што сеткі на сёння гэта не абсалютнае зло. Чаму? Гэта добры сродак хутка данесці пэўную інфармацыю да вялікай колькасці людзей. Uh, і uh, як паказваюць самыя выбуховые навіны на сёння па сетках менавіта яны расходяцца вельмі хутка это uh, зусім іншая мова камунікацыі з чытачом калі напрыклад uh, на сайте гэта афі официальнйна афіцыйна некая інфармацыя так там то uh, сеткі там uh, Піанты, напрыклад нейкага СМ, гэта сябры гэтага сМ. і ты з імі гаворыш на іншай мове. Калі на сайце ты кажаш прывітання, дарагія чытачы, на радыё слухачы, на тэлебачанні, гледачы, у сетках ты пішаш Хай, сябры, А вось глядзіце, што я знайшоў, глядзіце, што я данёс. гэта в окно. У свет для данясення да до людзей інфармацыі як мага больш хутка і аператыўна. А вот наконт вакна я хочу пагаварыць ад одну формула, которую выганна сфармулявалі. Мы фармуем свой свет. Это сапраўды самоатрымліваецца так. Бо с этими сеткамі ёсць такі парадокс. З аднаго боку так, нам адкрыт весь свет ласка там хоть Австралія хоть пингвіы в антарктызе хоть там я не ведаю доннад трамп калі ласка почитайте что ён нааў 5 хвілін тому вот і мы як бы адкрытые свету з іншага боку наадварот закрытыя бо сапраўды мы ствараем свае светы вот у нас есть пэўное кола френдаў і мы як бы замыкаемся на на іх і у нас есть психхалагічны эфект. вот у нас там 5 тысяч умоўно кажучы сяброў ці нават 2000. И у нас абсолютно натуральная иллюзия человек не может коммуниковать с миллионами это и есть беларусь это и есть беларусь и мы на эти сетки глядим читаем да вот она такая потом бак что-то возникает а, -а! а оказывается то как бы вот ведайте элементарный тест вот я многим людям задавал пытание всерот ваших сябро скажем фейсбуку в уявим себе эти на вот в одноклассниках сколько людей с высшедшим с высдшей адукацией но ну, я думаю что отсотков 80 а в беларуси их 19 отсотков всего а 80 кто с середняя кто базовая кто то есть пропорция абсолютно іншая а мы живем вот в этой в этой бурбалцы и эти не оттрымливается так что вот на вот раней у нас все ж таки было большее отчувание что как бы наша бурбалка наша кола это не это не все А вот нас бы інтэрнэт замыкка в этих бурбалках. Ацём мне не так? З аднаго боку так, сапраўды, калі это асабістая старонка, то там ёсць пэўная колькасць пад подписчикаў сяброў, напрыклад 5000 і усе вы пэўных цікавасцяў, Так у вас збольшага могуць быць аднолькавыя погляды, адзін узровень развіцця і адукацыі інакш вы былі б не цікавыя просто адзін ад одному. З іншага боку, калі мы маем старонку некага СМ, У фейсбуку у кантакце у аднакласніках у тикктокку дзе зараз падлеткі сядзяць адныя то гэта ўсё абсалютна розныя людзі і калі іх там напрыклад агулам некалькі сотняў тысячў у там людзі будуць аб абсолютно розныя з розным узроўнем адукацыі яны будуць спрачацца паміж сабой у каментарах і дзесьці нейкі матэрыял можа звя... змяніць стаўленне чалавека да нейкай праблемы так я хотела с сказать что гэта насамрэч ілюзія таго что мы ствараем гэтуюборбалку бо так мы ствараем але насамрэч як распавядалі амерыканскія супрацоўнікі кампаніі ф яны адмыслова не даи у стужку напрыклад кансерватыўныя навіны ці там розныя матэрыялы от партии рэспубліканцаў то бок яны у прыцыпе уплывалі таму гэта ілюзія что мы можемм уплыватьця з іншага боку так бо калі напрыклад мы бачым тое что не супадае з нашими прикананнямі мы просто можемм афрэнзіць альбо забаніцьчым не человека. толькі вы не толькі вы калі уже мы кажам про алгаритмы алгаритм так працуе так. то есть вам алгоритм фейсбука і не не у тым справа что ён там откидаесп республикубліканцаў ён як бы на подставе вашага профілю аналізуе что вам могло б спадабаться и ён вам подсоввае кніжки музыку ффрдаў и в этом сэнсе як бы вот кожура гэтай бурбалки таким чыном робіцца все больше цвёрдый цвёрды цвёртай ну, на тойура мы як бы и і... у будем казать інтэлектуалы элита кап ну вот не застаться у гэтай бурбалцы и крытычна глядзець на все гэты ме механизмы как інтэлектуалы рана это я памятаю ситуацію кто-то из моих коллег журналістаў 94 годзе опісаў ага. просто ситуацію калі отбываются выборы и он выходит на вулицу у менску інтэлигентнага выгляду жанчына лед не кричит блин кто за яго голосасаовал покажите мне гэтага человекаа это было першым туре там каля 40соттка а у другим 80 і эта жанчына абсолютно была ширая сярод яе кола ніхто не галасаваў але высвятляется что есть некое іншае кола так и живве тому что есть семь мы так живем і вот цяперашняя як бы вот этот свет открытости з одного боку открытости да а с другого боку можа закрытасці вот як бы зараз гэтая жанчына с большими подставами так бы закричала ціне А, ну, ну. зараз гэтай жанчынам а на Мачыма не на одноклассніках там не на вконтакце Мачыма на Фейсбук а Мачыма на увогуле ні ў якім ні ў якім ні ў якой социальной сетцы но ёсць вялікая колькасць людзей якая не жыве восьось у гэтых бурбалках напрыклад я вот прывяду старэйшее такое незалежна выданне Б беларусі народная волі якая толькі-толькі уваходзіць -толькі у социальной сеткі а шмат гадоў галоўны рэдактор газеты прынцыпова не выставляў нават у Інтэрнэт с своей публікацыі бо ягонай задачай было каб людзі прыйшлі купілі подписаліся на газету ён арыентаваўся на больш старых лю людей якія не, не знаходзяятся яшчэ інтэрн алеёт уже одна з яго сталых подписчиков нарыклад моя маці на уже на смартфоне с чита навіы и mm -hmm. подписывается на народную волю так уже солідарнасці каб падтрымаць каб падтрымаць выдання так тут это вялікае філасофскоее пытанне якое мы кожны дзень у нашай працы вырашаем на сам рэйч вот хто на каго больш уплывае але любое СМ мае мэтую аудыторыю яно мае ведаць напрыклад уззросставую аудыторыю социальны зр сваіх чытачоў якіх яны маюць верных чытачоў лаяльных чытачоў тых каго яны хочуць атрымаць і адпаведнасці з гэтым яны вот этой бул бурбалки сМ мусяць і неяк разбураць і працаваць у розных форматах як слушна Арцём сказаў на розных пла платформах так вот маючы там <coughs> аудытору пенсіянерскую як народная воля Ну хай не покродзе С Іосиф Павлович <coughs> да ён ён такую палітыку вядзе у ну, свабода мае як бы ну шмат амбіцый на пашырыне аўдыторыі сваёй таму я на крыху іншого палітыку вядзе так як бы ну артём что так сказать? я хотел сказать что сапраўды ты бурбалки існуюць а дакладней алгарытмы якія нам часам ставя палки у колы и замінаюць нештатаць что мы хотели б читать нам это не показваюць ці кагосьці нехта не бачыць наши запісы тое что там мы ў фейсбуку себе пишем але на гэта існуе такі понятак як лайфхак и по прыы і метадалогі абыходжання этого алгарытму ну напрыклад недавно все казалі вось одна схаваюць пасты фейсбуку человек піша нарыклад поставьте камен хто хоча мяне чытаць і алгариттм спрацоўвае так что человек будзе цябе чытать калі ты напишаш яму камен то бок все гэта можна абыходзіць і некім чынам разумець гэта працуе і спрабаваць павярнуць саме на карысць что тычыцца там розніцы паміж пакаленняў вось там там стар поколение не сядзіть там сталае докладнейце дарослые не сядзіть ў... у, у... соцсетках сядзіць і больше зато Ганна слушна сказала мать уже читаю на смартфоне у мяне маці читая навіны на смартфоне для е гэта сродак атрымання информации где ўсё сабрано добра і я думаю что для многих так правда в асноўным наколькі я ведаю старэйшее поколение все ж таки больше в одноклассніках больше у кантакте але там у них великкія суполки великкая камунікацыя але дарэчы ведаеце я вот читал цікавое такое такую развагу как бы лайфах зараз модно казать российского политолилиа екатерины шульман и она кажа что я кажа вот ведаючи это як бы межы своей бурбалки я адмыслова сппробую выйти за за и меж то есть я лезу там на паблике фашиста улезу на паблике шовениста улезу на паблике там анархистов они мне чужие и причем не тое что я читаю умных людей в Ну, вот этой плыні умовно кажу там дуген не я полезу в так бы мовіць простенькі э, какой-то паблік вот этих самых шавіністаў і я пачыаюю як яны як яны живутвуць як яны дышаць, як яны размаўляюць Таму что ну дуген это дуин вот один чалавек там разумны пэўны а цікава вот як адчуць, колы адчуць як бы вот як люди размаўляюць як яны разважаюць як яны спрачаюцца Вот і в этом сэнсе часам надо вот просто от бы штучно выходзіць за межы свайго звыклга миллага, як бы шчырага, блізкага себе кола. Ана я вот хотел э, так бы мовіць звярнуся до да вашейй памяти до да маёй памяти таксама. Вот часам як бы и моладзь таксама и мы сами кар Оой такого ніколі не было. Вот пришел там смартфон, пришел то. Есть... Але вот у меня такое выражане, что якраз вот мяжа скажем 80тых дев-х годов, то что вот я называю это революции без назвы. Вот для старэйшага пакалення журналістаў калі нам з вами было ну, так сказа менчым артцёму і віялетці для іх это была каласальная вот, вот як бы каласальная змена причым ведаеце это як бродский калісьці казаў нобелюўскай лекцыі трагедыя нікалеггіні герой калеггенні хорк. И вот для старэйшага поколения журналістаў там советской беларусі нават знамені юнасці нават для саши класкоўскага нашага так сказать добрага сябра які та тогда таксама быў моллад вот арынуўся целый мир целый свет тых медыя якія былі в советветкім союзюе ну да мы все былі сецкія люди але вот людям каліимм тады было 4050, И для них бах все это закрылось ввогуле вот вы памятаете это их адчуванне ну, як яны адаптаваліся мне тут крыху складана тому что часы перабудовы апошнія гады советветкого Союза я толькі пачала вучыцца на журфаку Ну які тады як адразу это было бачно что это быў дынозавр тому что все того чаму у нас вучыли это былі праграмы по якіх вот этих старых людзей навучалі газета это сучасны не калектывіст Прапагандзісты агітаара Леинская эта формула і вучылі нас нейкім жанрам якія не існуюць нарысам і ў журналістыцы патрабавалася як бы каб ты прыгажэй фразу бетафарычна яе неяк так а, закруціў што для мяне было не цікавы і нічога з таго ча мы вучылі на журфаку мне не прыдалося і найбольш карысныя веды я атрымала ўжо калі здней працавала и нейкие пайшли там такие вот приезжали заходние эксперты у менск там эррекса арештайм приезжаю эксперты я мне тут вот, точно то невод один человека журфаку не сказал что есть на вина есть меркаванне что это вельмі важно определять это вот як бы новый ну, человеккий вышел журфаку як, вот это были дытазауры для мяне але я калі почынала свою журналісткую дорогу свою карьеру то вот это все как бы старое яно уже в помірал того что это было нецікава нікому не цікавы даўгінарыс такі клад класічным чынам напісааны як бы вот эту некаторых журналістаў я на вот эту савецкую мовуще могу побачыць калі т трэбаба фразу прыгожа напісаць трэбаба разумныця да былі таксама як бы публі журналістыкі там татяна тест там Анаттоля грановскі гэта все як бы менавіта стылістычна так яходзі якія да. развіваліся і ствараліся якбы, ящен, вот, як бы яны яшчэ Ну як У, вот этого конфликта у мяне ну нават и вот ну мой редактор загаданы уже тут Иосиф палач мой перший редактор дзе я працавала и он так тогда таксама человек які у сельской газетеце працаваў усяго и ён гэта и дагэтуль любіць крыху кожны mm -hmm. матэрыял дадать mm -hmm. асабістага меркавання журналіст журналіста так как бы ну этот гэта, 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 гэта ну есть еще такая журналистістика засталась и советская Бееларусся калі вы почитаете там таксама вы снова будзе при канцы амаль кожнага матэрыялу ну что что не робится это еще вот, советское жыве такое и яно мае пожыўца якому трэба разжваць яго патлумачыць и все такое ну як бы я сама яго пры такойіст свет робіць такую забавную петлю это я таксама памятаю як мяне я быў маладым человекомам я только уладковался на рады свобода но я был такие знаете гарачи так сказать там революционер все и так сказать писал отповедно вот одним з моих наставников был савик шустер для дома журналистики зараз в украине и он мне кажется юра вот коли в заходней газете вы пишете про выборы из перших радков будет зразумела за кого будет голосасовать утар такое просто не надрукуют Да, класс какая какая мудрость давайте мы поговоримим про сённяшшне нью-орк таймс вашингтон пост это так с вами разумеем что это не у колонках разглядальника у колонках аглядальников гэта так але у інформацыйных паведамлениях ним редактары кажу что есть вот этот надки ідзе пасля лиды дзе мусіць уже адразу бы зразумела чему мы робім зараз артыкулы сцісла бо у Увага чытачоў трымаецца першае тысяч да, Альбо калі гэта відэа то 15 секунд. Таму... толькітры ну, важна... вот вот с вот это асаблівасць вот этого сучаснага як бы свету, што там все размеркавана паўспрыняццю. То есть вот есть сяредняя колькасть как бы часу кольки человек глядеть и тому ему на початку трэба дать все фактично а потом потым уже таким модульным способом коли он хочет читать он может читать долить к не он прочитаю фактичнолитд а то и заголовок и тому уже я хотел додать тут что нечаканы может быть ракурс але а якуючы там что зараз такое вос спрняцие інформ информации то что беларусі дзякуючы незалежным медыяа есть рынок побудаваных этой інформацыі можа таму дзяржаўные медыя у плане увагі чытачоў так проиграют незалежным бо дзяржаўным медыя вельмі складана перабудавацца на гэтые рэйки им складана паспець за этим светом які хутка развиваются яны уже не могут зачапіць вагу чытачоў а незалежная меды хутка адаптуются яшчэ вельмі важе чыку я хацеў сказаць, но гэта часам гляддзяць як на прызму некага канфлікту пакаленняў, а яго няма. Насамрэч няма бо люди нестага поколения вельмі хутка навучаются гэтым яныны ўжо освоілі гэта большць да конечно недзе там да вёса гэта еще не дайшло але у менску ўжо ну я думаю что у кожнага есть смартфон любого уззросту Ну так и в этом сэнсе ведете это ўжо як бы такая вот сувязь цікавая не памятаю я, я глядзе ў сацыялогію вот с пачатком скажем двух 2000 году а на початку скажем сувязь, вельмі выразная сувязь, у кого ёсць мобільны телефон і з адукацыяй, з узростом, з месцам поселления, вёска гора і ну, бы зразумелым чыном, что э, ты у кого ёсць мабільны телефон, сярод іх больш гаражан, больше Ммінчукоў, больше моладзі і гэта далей. Прайшло фактично 15 годдоў всю сувязь знікла потому что ва ўсіх ёсць ўжо мабільныя телефоны фактычна тое самае адбываецца з інтэрнета За ужо ну яшчэ гадоў 15-20 все як бы доступ да до інтэрнету а магчыма ужо і як бы ўключанасць сацыяльныя сеткі ўжо не будзе скаралявана знігі не ни з які э, садцдымам это будзе просто ну вот як так сказать дорож дэныс... <поценно> да, да. я бы вот, uh... вот вот это вот это тезіс про тое что вот калі каротко адразу не зацікавіце як бы то значит не прочытаецца розныя есть чытачы розная ёсць аудыторыя калі мы паглядзім нават на, вот, на найбольш чытанай публікацыі на сайте Свабоды то там будзе некалькі таких навінаў які стррэьнули але з больше гэта буду все лонгрэды і вялікіе інтэрв'ю і вялікі бо каштоўная информация каштоўная там эмоциякая вы не е каштоўна нешта арыгінальнае эксклюзівна что зроблена і калі журналіз мог зачапіць і зрабіў то уже не так важно колькі это... той хто не встане прычытаць 15 секунд так кто я не прочытая а то человек дзеля каго працуеш комуму гэта як бы цікава прачытаць ён до гэтага дойдзе ёсць вузкія тэмы сапраўды калі напрыклад чалавек цікавіцца і калегей то ён будзе чытаць вялізны артыкул пра гэта і нават калі у цябе не такі кідкі заголовок калі там няма секса там це яшчэ чагосьці такого чапляльнага там крыві нейкай калі чалавек цікавіцца адукацыяй ён прачытае нейкі такі грунтоўны анализ абавязкова Я яшчээ одна теза кажуць што дзякуючы з адсеткам людзі менш читаюць. Але менавіта у смартфоне они читают так они читают от сетки они читают навины нельга сказать что так самоание гэта... это так самочитание так а по-другое кажут читаюсь меньше книг До поглядите кольки людей там стоять у чарзе по свежие книге того ж там андрюся горвата так у менску к книгарнь. кольки приходіць на аутграф сессии того шмартиновича люди читают книги оптимист ну и ну наконт читания ведаете вот это мне здаецца вот цяперашняе читание цяперашні так сказать стыль ввогуле читания нават к книгг а тым больше як бы форм информации это серфинг То есть люди вельмі редко вот взял великий лонгрыдсел артикул мудрый читаю там с спешим чик-чик-чик пару абзацев там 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 кинул туда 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 и так читают не только журналисты мы так читаем нумысленно у, у, да? у нас профессия оали сдается что скажем там люди вот зараз вот вот так вот как бы скачивать по розных платформах скачивать порозных там ухватил там уухапил там ухапил и яны уже на вот не памятают где это прочитал вот вот там 10 и В интернете прочыта вы згодна вялета, что вот такой вот фасетачны як бы стыль зараз чытаннявогуле, у спрыятцця свету люд людьми. Так я згодны, і што нават вось гэтыя лангрыды, якія выходзяць на свабодзе, важна глядзець, наколькі дачытваюць людзі і калі яны адваліваюцца, бо мы не заўжды ведаем, дачыталі яны тэкст да канца, альбо просто прачыталі першы радок. І вось гэтае кліпавае мысленне яно стварае такую кашу ў галаве, што мы не можам глыбока паглынуцца ў нейкі матэрыял ну, ялікай бяды я не бажу калі не дычытаю да кан конца калі матэрыял пабудаваны такім чынам калі галоўная ідэя схоопна некалькі по подрабязнасці важных дэталяў ёсць нават ну не трэба ставіць себе задачу як бы ёсць аудыторыя кады чытая да канца ёсць якая не дачытае нічога там тут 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 вялікі прабл проблемыы я так я не, так некеп не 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 якія два разы прочытаюць так, да. тому что ім трэба глядзець что там пішуць на гэтую темуу які сочатць за гэтым прыпе Ну вот мы прочытачок паговорили давайте поговорим так думаю про наше ремесство рамесло вот у часы па пяровых газетаў ну воткаанна працавала у той же народнай волі вот это як бы сувязь аўдыторыі з аўдыторый так бы моюць фідбэк ён быў скосным Ну, прислали у газету скажем там листы вот почитали хотя засды да была думка но ну, этот написала меньше муж не написал мы не коммуниковали у своим коли там со знаёмыми с соседями там говорюлю классно ты написал да и так, гордость распирала а заразель просто клики чик, чик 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 вот у этого там 20 тысяч прочитали а этого 5000 ну как бы значит значит у этого 20 а у этого вот вот как бы такая демократия працуя я к там и на выборах там Так само мо этот больш разумны ну, ну ну вот вот такі вы такі вынік ці умовно кажучи на рынку чек пропанаваў товар таких класный товар да ніхто не купляет твой товар так вот для нас для журналістаў зараз так бы мовить клі это бог і шер пророк яго і мы в это верим э, Арцём Не абсалютна не для мяне падаецца, што самае галоўнае, гэта як твой тэкст, некая іншая форма, відэа, падкаст, інфаграфіка паўплывала на сітуацыю. У цябе можа быць 100 прачытанняў. Но калі вырашылася праблема канкрэтнага чалавека, дзякуючы тваму артыкулу, гэта галоўнае клікі і статыстыка напрыклад поставілі твой матэрыял на тытульную старонку на галоўную адзін да а у твайго калегу ён ніжэй стаіць і твой матэял больш прачытаюцца да? зразумела там статыстыку трэба чытаць я трэба ведаць трэба нарэагаваць але не трэба рабіць з яе бога і вырашаць што менавіта колькасць прачытанняў твайго матэрыяла вызначае яго якасць згодная с сарцем яна іншы пазітыўны момант хацела звярнуць увагу от вы згадали часы там народных лей колись ты атрымала лист от Андрея климова Як я сидзе у турме выписывали ему народную волю и он читал нето моеё мне написал водгук так теперь вот ну я могу хотя так уж не контактую не написать імгненно правда калі не будзе сидеть у турме А гэта вот для журналіста сістэма социальных сетак калі ты у іх погружаешься калі ты там знаходишь свою аудыторию калі ты з ёй раешься это вот ну для меня асабіста это способ пошуку информации пошуку новых герояў я вельмі часто там вот у своей перадачиче толькі жанчыны раюсь совай аудыторы і прошу вот ну і тэмы подказаць якія могуць быть вельмі часто так бывае і подказать герояў і коли уже я наприклад называюць прозвяще кажусь вот пошукаййте на ката дрынейкаго інстытуту праз якога секретаря телефон я уже это іць не буду потому что амаль вся аудитория таксама mm -hmm. Ну а, амаль все герои яны так само у фейсбуку и не набираючы не здымаючы трубку телефона можна написать у мессенджеры запросить героя гэта вот ну для журналіста Мачымасць атрымать і атрымать э, реакциюю это за увагу і крытыку у тым ліку але насамрэч і за інісаваць і зрабіць нешта атрымаць ідэю для таго что ты зробіш это вельмі каштоўная рэш бо, бо ты маешзнач значна больш магчымасці пачуць розныя меркаванні чым калятыўну па перовом выданнілета ну а у вас так сказать вы можете сказаць что хоць у меня клікаў мало але я духовна багацей за вас я не веру клікі еще томуу что клік байць зло а Бо працуе часам такая формула 3к кішшки кроўка кашкі ну бо гэта читаецца моў на кажучы на якую-небудзь падзею ккрываў будзе нашмат больш клікаў чым на нейкі аналітычны артыкул і И... У гэта таксама не кепская безумоўна не кепская тут еще хотел дополнить до того что яна казала про наупростовый дыалог со своим чытачом слухачом г ледачом так у социальных сетках вельмі важно ты постишь нарыклад матэіял по нейкой теме у себе человек глядіць что у его подобная проблема и он пиш напрост тебе слухай а у мяне такса давай вот и зробим тут таксама мне там аду отключили не ведаю грошы скрали там ты что нибудь яшчэ а вот давайте поговорим про лёс як бы мовить э некаторых платформ як зараз модно казаць бо у свой час калі там з'явілася радео казалася ой там а там руд кнігі а там руд газеты, Ну, Заразжо з'явілася куча вот этого всего такказа тых социальных сетак і всего іншага, але скажем про тэлебачанне так не скажаш, тэлебачанне будзе жыць А вот з папяровымі газетамі і калі казать не толькі про Беларусь калі казать про Європу напрыклад я, я вот бачу статыстыку евробарометра они сапраўды просто сціскаюцца сціскаюцца ціскаюцца яны усе ёсць, ёсць, ёсць в інтэрнэце яны паруть вот на вашем веку. Вялета памрутьру ну, да? напрыклад наша ніва ўжо непускае друкаваную версию Я маю навазе папера памірае і ўсё пераходзіць у лічбавыя ну наше неба памірае народная воля не памірае памрэ да як папяровае выданне на жаль так але я тут бачу один пазітыўны момант Вялета сказала тут что я аптыміст захаваем лес слухаць забі захавай дрэва Я думаю что яны не памруць яны будуць вымушаны перафарматавацца вот ну як наша ніва вялета прывяла прыклад але яны выходзць папяова як наша гісторыя яны будуць знаходзіць спосабы прыходзіць да чытача больш прывабнымі як так на шмат гаворыць там што радыё мешапулярным становіцца но ну, зараз модная назва подказ так і значна больш прыемна для моладзі напрыклад подслухаць падказ чым рады лясутнасць не мяняецца это а это аўдыо якое пэўнага фармату якое цікава якое ты просто можаш услухаць узручны для цябе час я думаю што не памрэ не радыё ні, ні тэлебачанне ні, ні газеты але просто яны будуць шукаць новыя формы Мачыма у процентных адносінах вот у параўнанні з электроннымі меды іх стане менш але яны не памруць яны стануць іншымі конечно гэта трансфармуецца бо зараз ёсць паняцце слоў медыя калі людзі могуць запаволіцца і спакойна пачытаць э, газету ці часопіс і я думаю что гэта будзе таксама такое такая з'ява для аўдыторыі якая можа спажываць контентнт э, не набегуе квастфуд а тут сидит счет я выбачаю все что перабиваюю у, у год тому у Вашиннггтоне проходзіла по адным такім районе спальным малюцэнтр Вашингтонадзе жыве шмат лю людей тамдарога от тогого места дзе я была до метро там 20 хвілін займала я так хадзіла разглядала шла просто глядела як людзі жывуць побач з кожным домаом лежала вот эту целляфанія пачак газетаў выпісаных было ніводнага дома, дзе неля лежалі вот, падпісныя газеты. Праўда там эліта такая была бо был добры раён, але як бы ну, гэта таксама пра нешта сведчыць. Гэта быў падкаст свабоды. Пра тое да лепшага ці да горшага мяняюць свет сацыяльныя сеткі спрачаліся журналісты юрыдрыка хРст, Артцём Мартынович, Віялета Саўчыць і Ганна Соуч.